Перадусім я хацеў бы падзякаваць лідара Беларусі, абранага прэзідэнта Святлану Ціхановскую за прынятае рашэнне. Хацеў бы падзякаваць яе, а таксама сваіх калег па створанаму зараз кабінету за ўзаемны давер, за гатоўнасць весці барацьбу, змагацца за будучыню нашай Беларусі. Сёння, калі незалежнасць нашай краіны знаходзіцца пад пагрозай, сёння, калі існаванне беларускай нацыі знаходзіцца пад пагрозай знішчэння, мы павінны аб'яднацца і рабіць усё, каб не дапусціць гэтага. Мы казалі, што ніводная каманда самастойна не ў стане дасягнуць той мэты, у якую паверылі большасць беларусаў, бо мы не апазіцыя, мы большасць, нас бальшыня. Мы не ў стане па аднаму, але мы зможам, здолеем разам, бо мы верым, можам і пераможам. Я хацеў бы сказаць, што ў рамках кабінета буду адказваць за пытанні транзіту, пытанні ўзмацнення ціску на нелегітымны рэжым Лукашэнкі, выкарыстанне ўсіх магчымых юрыдычных, эканамічных, персанальных ресурсаў дзеля таго, каб забяспечыць татальны ціск на гэты рэжым і дасягнуць нашай мэты. Я хачу верыць у тое, што нас падтрымаюць большасць беларусаў, большасць дэмакратычных сілаў. І я спадзяюся, што агучу агульнае меркаванне. Дзверы адчынены да кожнага, хто гатовы сваёй думкай, але перадусім справай дапамагчы ў рэалізацыі нашай мэты. Бо наша мэта – гэта аднаўленне закона і канстытуцыі, гэта прыняцце новай канстытуцыі, гэта дэмакратыя і свабода, гэта правы чалавека, але наша мэта – гэта наша дзяржава, якая ў кожнага ў сэрцы, яна ў сэрцы маім, у маёй душы, і я не магу здрадзіць сваёй роднай Беларусі. Жыве Беларусь!